На гэтым тыдні ў Менск прыязджае дарацца прэзідэнта ЗША па нацыянальнай бяспецы Джон Болтон. Цяжка прыгадаць, калі ў Беларусь апошні раз прыязджаў амерыканскі афіцыйны прадстаўнік такога высокага рангу. Прыязджалі звычайна намеснікі памочніка дзяржсакратара, прыязджалі кангрэсмены, але Болтон – гэта адзін з самых галоўных амерыканскіх сілавікоў, так бы мовіць. Ён вызначаецца не толькі сваёй высокай пасадай, але вельмі жорсткім падыходам да геапалітычных апанентаў Амерыкі, у прыватнасці да Расіі. Магчыма, менавіта таму, дарэчы, Болтон – адзін з ключавых амерыканскіх перамоўнікаў з Расіяй. А адносіны паміж Менскам і Вашынгтонам, хай і вельмі павольна, паляпшаюцца. Дасягнутая дамоўленасць аб аднаўленні поўнай узаемнай дыпламатычнай прысутнасці, урад Беларусі робіць захады наконт пакупкі амерыканскай нафты. З іншага боку, у пэўнай ступені мяняюцца і амерыканскія акцэнты ў знешняй палітыцы. Калі амерыканскі прэзідэнт можа сустракацца з такімі светачамі дэмакратыі, так бы мовіць, як прэзідэнт Назарбаеў Казахстана, прэзідэнт Мірзіяеў Узбекістана, і нават з Кім Чен Інам, то на фоне, прынамсі, апошняга, Лукашенка ўжо дакладна не самы страшны дыктатар у свеце. Ён зразумелы дыктатар, але цяпер робяцца больш важнымі геапалітычныя нюансы. Наўрад ці Болтон прывязе ў Менск запрашэнне для Лукашэнкі ў Белы дом, і тым больш наўрад ці прывязе запрашэнне для Беларусі ў НАТО. Але размова можа ісці, напрыклад, аб поўным скасаванні эканамічных санкцыяў. Праўда, з 2015 году кожныя паўгады працягваецца іх замарозка, то есть яны фактычна не дзейнічаюць. Але ў палітыцы сімвалы маюць значэнне. У Вашынгтоне заўважаюць ціск з боку Расіі на Беларусь у накірунку паглыблення інтэграцыі. Заўважаюць і тое, што афіцыйны Менск ад гэтых прапановаў упарта і з пэўным поспехам, варта адзначыць, адбіваецца. І зноў жа, не тое, што Болтон прывязе з сабой мех грошай для Лукашэнкі, наце, Александр Григорьевич, ці паабяцае амерыканскія войскі. Зразумела, не. Зразумела, ў стасунках з найбліжэйшым саюзнікам Расіі з боку Амерыкі ўсё на паўтанах, ўсё на намёках, ўсё на сімвалічных жэстах. Вось сам факт, што ў Менск прыязджае высокі чыноўнік такога рангу, які апошніх 25 гадоў не прыязджалі. Гэта сігнал Расіі, што незалежнасць Беларусі Амерыцы неабыякавая. Нехта скажа, і што яна зробіць? А хай Расія думае. Хай няпэўнасць сітуацыі для яе крыху падвысіцца. Хай у Маскве расшыфроўваюць сігнал. Гэта тлумачэнне па трэндзе. Адносіны паляпшаліся працяглы час, і колькасць маленькіх крокаў перарасла ў якасць.